Так, трейлер Intergalactic выйшаў ужо 2 месяцы таму. Падумаеце вы і будзеце правыя. Напэўна, усе мы бачылі вось гэтую карцінку, але ці ўсе мы паглядзелі сам трейлер. Сярод анонсаў з Game Awards 2024 ён, напэўна, выклікаў топ-2 ажыятаж адразу пасля Ведзьмара. І гэта зусім не дзіўна, бо гульня ад Naughty Dog. А калі ў іх апошні раз былі сапраўды новыя гульні? І не, усялякія новыя перавыпускі мы тут не ўлічваем. Вось што паведамляецца на іх сайце. Intergalactic прадстаўляе нашу новую галоўную гераіню – Джордан Мун, небяспечную паляўнічую за галавамі, якая аказваецца на планеце Сімперія, далёкім свеце, сувязь з якім знешняя галактыка страціла сотні гадоў таму. Насамрэч, усе, хто спрабаваў дабрацца да яе, каб разгадаць таямніцы мінулага, больш ніколі не вярталіся. Джордан даведзецца выкарыстаць усе свае навыкі і кемлівасць, калі яна хоча стаць першым чалавекам за 600 гадоў, які пакіне арбіту Сімперія. Падрабязнасці сюжэта пакуль што трымаюцца ў сакрэце, але Naughty Dog напэўніваюць нас, што гульня цалкам адпавядае іх традыцыям, эмацыйная, персанажа-арыентаваная, эпічная прыгода. А таксама, што гэта будзе самы глыбокі геймплей у гісторыі кампаніі. Кажуць, што возьмуць напрацоўкі з папярэдніх франшыз і ўзвядуць іх на новы ўзровень. Дарэчы, гульне The Last of Us 2 сёлета спаўняецца 5 гадоў, а яна да гэтага часу трымае мяне ў закладніках, як эмацыйна, так і геймплейна. Калі Intergalactic зробяць нешта падобнае, гэта можа стаць новай класікай Naughty Dog. Ці можаце вы ў гэта паверыць? Я са спакойнай душой, бо поспех ластухі не спыніла ні замена галоўнага персанажа на жанчыну, калі гэта яшчэ не было так папулярна, ні яе арыентацыя. І я думаю, лысая жанчына перашкодай таксама не стане, бо нам уже даволі шмат вядома пра каст гульні, яе акторы, сцэнарысты, кампазітары, усё на вышэйшым узроўні. І надзеі ў мяне найвышэйшыя. Засталося только PlayStation 5 купіць. Ну, глядзіш, да 2026 года здолеем. Вы на канале Тое-сёе, гатовыя да касмічнай прыгоды? Тады паляцелі. Падобна на зямлю. Але гэта недакладна. Гэта месяц? То бок, гэта дакладна зямля ці што? Чырвоная? Ля, які шот. Анімешечка. А вось і наша галоўная гераіня. У шнарах галава. Я дакладна не памятаю, мне здаецца, у Дывергенце, хто глядзеў, чытаў, не ведаю, там і нейкія такія ж самыя татуіроўкі, як у гэтай дзяўчыны. Часці тут некае даследаванне адбываецца. Jordan, Tell me something good. well, you're right, it checks out. He's hiding out around the Superior Moon. Excellent. How is that excellent? He's next to fucking Superior. No one has left that planet in over 600 years. Anyone who even flies close to it is never heard from again. Superstitions. No. Superstitions are the crazy rumors about what happened on that planet. These are facts. You worry too much. You know what I worry just right about? I say, Яна адна на ўсім караблі. or how about we find a new lead? He's not worth it. Рэворд за яго, узнагарода за гэтага чэла 1 мільён 600. Can you please claim him? I don't need another hunter swooping in. Who is swooping? No one is crazy enough to go there. He clearly is. He is clearly desperate. And so am I, so claim him, or I will find another agent. You know, that's what
deal with your fucking shit. Okay, alright, you know what? Ой, бачите, ілюстрування навіть є твару, ви бачите у екрані. Джордан Мун. Liz, Все, взяла і наготує замову на пошук гэтага чалавека. I'll see you on the other side. Ну, побачимся. А може і ні. Ну, пакуль што у яе ёсць нейкі трохі вайб ад Элі, ну, ім трэба будзе правесці нейкую працу, каб людзі не параўноўвалі іх. Пэт-шоп. Так, ясна, мне відэа заблакуюць за гэтай песні, ці што? Апошнім часам вельмі нешта любяць студіі флексіць сваімі папярэднімі праектамі. Нейкі робот, і у нас такі меч. Цікава, ці будзе нейкая кастамізацыя, ці можна вось колер меша абраць, напрыклад. Intergalactic. Ну і, канешне, Naughty Dog. Распрацоўка для PlayStation 5. Ну, як вам? Мне спадабалася. Візуальна, канешне, вельмі працягвае вока. Мала што зразумела і па сюжэту, і па геймплею. Будзем чакаць дальнейшых анонсаў ад кампаніі. І ўсё. З вами была Карына. Дзякуй вялікі за прагляд.